Сегодня у нас целых три выбитные дзеча до нас одразу завітали. Это старшиня Республиканской организации Товариства белорусской мовы, депутат Палаты представников, спадарня Алена Анисим. Это историк и былый старшиня ТБМ спадара Олега Анатольевича. Я скажу, у нас такие гоноровые сегодня гости, тяжко их все регалии правильно назвать. Это, видать, коли с Ігорем Морозовиком, які мероприятия проводили, я коли забуду, то професора, або там, що-небудь, от завжди нагадую, що а їх зараз дуже шмат, так, і в наших гостей. І спадар Павел Тирашкович, який привез свою книгу «Культурне две книги. Але писали ви на них? Ну, за это п'ята ще одна вийшла. Ось, дорогі сябри, так що слухайте, коли ласка, уважливо наших гостей, рихтуйте свої, коли ласка, питання, і потім після імпрези можна ці книги всі буде набути. Стерня Алена, коли ласка. Дякую. Так, уставать. Ці можна. Ну, будемо старатися, але від хвилювання одразу скажу, вже тут трошечки голос і присів. Ну, по-перше, дякую вам велике за запрошення, за можливість зустрітися з вами, порозмовляти, обмінятися думками. І одразу хочу сказати велику подяку Олегу Дєшкову і всій організації Товариства білоруської мови ім'я Франтішка Скорини за ту працю, яку щодня проводите. Тому що, напевно, серед наших організацій, бадайте, знайдеш ще одну таку ж активну організацію, яка не просто робить, а ще і активно себе, як кажуть, позиціонує, пропагандує свою працю. Тому це вельми і вельми важливо. У сьогоднішніх наших умовах, коли, як ви бачите, напевно, і з кожним днем це наростає, коли йде питання про те, ці є ми в мові білоруси тут, ці оказуємося, ці потрібна нам білоруська мова, то така діяльність удвоя набуває більшу моць. Ну, ми сьогодні приїхали трошки розповісти про нашу діяльність на республіканському рівні, про ті питання, які є, і про ті наші здобутки і перспективи нашої діяльності. Ну, у першу чергу, хочу сказать, что, конечно, основная наша задача – это поширать белорусскую мову, как я научала у телеэфиры, у радио, ФМ-станции, для этого и як старшиня, і як депутат відповідної комісії я працюю з різними і структурами, і організаціями, і людьми. У тим лікуюсь, як, наприклад, недавно ви чули, що є жадання вышэйшай улады пашыраць беларускую мову і увогуле ствараць свой контент. То ось якраз таки, працуючи з нашими аператорами кабельных сетак, таксама трэба звяртаць на гэта ўвагу. Ёсць магчымасць не проста ствараць там нейкія перадачы на па мясцовай тэматыцы, але і уключаць сюды беларускую мову. Ну и важный накірунак, конечно, это наша праца по стваренню універсітэта з беларускай мовай навучання. На гэта фактычна ідзе вялікая доля часу, вялікія намаганні, тому што калі б усё было нормально в нашай краіне, то не стаяло пытанне аднаго універсітэта з беларускай мовай, а хутчэй стаяло бы пытанне універсітэта з рускай мовай. Одного. Так. А тут вы бачыце такая ситуация, что нават ніводнага універсітэта з беларускай мовай навучання у нашай краіне няма. Ёсць нейкія прадметы, асобныя, можа быць, курсы, некаторыя выкладчыкі у сілу свайго патрыятызма і сваёй грамадзянскай пазіцыі, яны свае прадметы выкладаюць у некаторых вышэйшых навучальных установах па-беларуску. Ну і таму, як кажуць, ужо столькі часу прайшло, больше 25 гадоў незалежнасці нашай краіны, а да гэтага часу вышэйшай навучальнай установы на дзяржаўнай беларускай мове у нас не было. І ось, як кажуць, сабраўшыся, вырашылі, трэба рабіць. Не хоча дзяржава рабіць, упіраецца і так, і сяк, значит, будзем рабіць тады прыватны універсітэт. Вось гэта не, скажем так, складана, цяжка. И хочу сказать, что первая спроба
зарегистрировать, это як назвать установу адукації, то довелося, напевно, варіанту 15 перебрати. Як я кажу, доходило до абсурду. Після того, як нам відмовили у тим, як створити університет ім'я Францишка Скорини, нашого товариства, то ми вже тоді стали давати їм, як кажуть, абсурдну навіть назву. І чекали, а чим же вони оспречать уже існування такої назви, бо то вже такі існують, то вони сьогодні з ніким, може бути 15, там юридичних особ з назвою «Нова ера», але ось університет не може бути з такої назви, бо вже ти є. А як же ти реєстрували? По логіці повинно бути одно, а остальних ні. І ось, коли ми вже порадившися з Олегом Анатолійовичем, звернулися до сина Нила Гілевича, Сергія Гілевича, він ласкаво погодився і дав добро на то, як наш університет носив ім'я Гілевича. Это, конечно, и символично, але это у той же час и отказно. Это накладає великий обов'язок. Каб ідея не засталася просто ідеєю, каб гэта стало сапраўднай справай. І зареєструвавши юридичну особу, приватну установу адукації, університет ім'я Ніла Гілевича, ми тим самим підписалися на неспокойные ночи, на безвыходные дни, безвыходную працу. Ось. Але атрымліваем, я скажу, атрымліваем задавальненне ад таго, што гэта ідэя падтрыманая нашим грамадствам. Пакуль што яшчэ, ну, скажем так, даволі больш эмацыйна. Але мы все ж таки спадзяемся, што па мере таго, як праца наша будзе ісці і універсітэт абрастаць канкрэтнымі дасягненнямі, то будзе падтрымка і такая, якую мы жадаем бачыць. Ну, калі у вас будуць яшчэ пытанні да мяне, як да старшыні ТБМ і да дэпутата, то я гатова адказаць, а зараз я б хацела перадаць слова выконваючаму абавязки ректора, як уже було сказано, кандидату історичних наук, додам ще і докторанту Національної академії наук Білорусі, гоноровому старшині ТБМ Олегу Анатолійовичу Прусову. Дякую. Я з вашого дозволу стану, мені так легше, бо я коли читаю лекції, ніколи не сижу. Так легше говорити. Ну, вітаю вас, шановне господарство, в цій тульній залі, в якої я, слава Богу, забыл який раз, мат годовий сюди приїжджаю. Ну и хочу сказать так, что университет официально зареєстрований 15 соковика минулого года, так что хутко год. Офіційно він почав діяти як навчальна установа 25 вересня, коли відбулися перші заняття курсу підрихтовчих. І зараз ці курси активно працюють, там більше, ніж 70 абітурієнтів різного зросту. Ми рихтуємо подлетков для сдачи тестов, вивчаємо по-білоруську фізику, математику, хімію, так само русскую мову, англійську мову, німецьку мову, польську мову. І особливо великий курс робить професор Голубев по історії Білорусі. В этой группе мы берем любых возрастов люди, там от подлетков до пенсионеров. Потому что история Беларуси вельми цікава речь. До речі, я привез вам несколько подручників професора Голубева, штук 5 там засталося, потім, хто хоче, може набити. Вот. Там є різні періоди, і він написав 3 подручника по історії Білорусі від початку і кончаючи сьогоднішнім днем. І видав. Ну, відповідно, це один із вкладчиків будущих нашого університету. Вот. І зараз ми займаємося вельми такою складаною працею, рихтуємо всі документи, щоб отримати ліцензію, щоб отримати всякі дозволи. Ну, а тепер пару слов скажем про нашу сумісну книгу «Історія Росії». А коли мене ще соавтори Леон Паршевський, на жаль, він збирався приїхати, але залишився на книжній виставі, де він зараз эту книжку «Апошній день» презентує. І третій наш соавтор, кандидат мистецтвознавства Олексій Хадика,
это сын Юрия Хадыки, и он скончил Московский университет, и он писал некоторые разделы, связанные с российской культурой. Написать историю России мы задумали несколько годов назад, тому что после подей на Украине мы снова бачили, что Российская империя стала з колен, як вона кажуть, і почала рухатися в різних накерунках. Один накерунок Кавказ, другий Донбас, третій Крим, і зараз хочуть привести Могилев. Уже, як кажуть, готові привести сюди, і вже Могилев згадували, що це русский город, істинно, і так далі. Всі їх будучі городи, це істинно русська земля, як Аляска, наприклад. Зараз все шкодують, що продали задарма американців. Вот. И тому мы поглядели библиографию. Оказалось, что в Республике Беларусь историю России по-белорусски никто не писал. Есть особые белорусскомовные книжки по некие периоды России. Но мы решили написать эту историю от початку и кончаючи сегодняшним днем. Вот. И для того, как ее написать, використали вельми шмат літератури, перш-наперш більш 30 російських підручників, починаючи від 19 століття, кончаючи сьогоднішніми. Ось, так само Борщевський, наш автор, який ведає більш 15 європейських мов, він використав активно німецькі криниці, англійські і навіть греческі. І недавно секретили архіви німецькі Першої Сусвітньої війни, і там все написано, скільки грошей отримали большевики і які заробки отримували члени большевицького ЦК з німецьких марок. Да, все это есть. Так само вельми много написали російські демократичні історики. І зараз, коли я на Ютубі включаю, думаю, ну, все у нас написано, у нас трошки легше. Ну, наприклад, міф Олександра Невського. Є вельми добра передача російських демократичних істориків. Ось, і, наприклад, є такий Марк Солонін, раю почитати в інтернеті, і він доказав, що Сталін хотів напасть на Гітлера 8 грудня 1941 року, но не поспів. Раз не поспел, то ну так и отрималось. Бо стянувши войска на межу, и их там на этой меже, как кажут, немцы и замолотили. Но самое главное он доказывает, что в 1941 году до Могилева войско не воевало, а разбегалось. И он проводит, ну, например, танковая дивизия Червоной армии, где насустить танковой дивизии фашистской, вермахта. Значит, у каждой дивизии, ну, у советской дивизии 1000 танков, у немецкой намного меньше, но до поля боя доходит 100 советских танков. Где девается 90, неведомо. Их кидают. 900. Что? До 900, да, их нема. Отбывается бой. На этом поле боя немцы спалили 50 советских танков, загинуло несколько немецких, и немцы идут далее, от этого корпуса никаких известных нема. Приходит новый корпус. Починається те саме. І саме велике танкове побоїще було у нас у Білорусі під городом Сінно. Там воювали несколько днів, у виніку всі совєтські танки були в основному кинуті, много було знищено, і тоді вже пішли на Оршу і взяли в полон під Оршею старішого сина Сталіна. Виключили це Україну. Но самая первая соправдная оборона после Бреста – это город Могилев. Тут немців спинили на несколько тижнів. І тут пришивню, і вони, ну, спинився Дрянхнах. Остин вельми виновито тут. Тому що під Могилевом, і до речі, воювали тут же в основному не кадрові війська, ополчення, школа міліції і так далі. Воювали жихари города, і Могилев був першим таким, ну, перешкодою наступу. Ну, хоч два слова одно про Могилев ми написали. Ну и коли поглядим далее, то, конечно, вся российская история – это история войны. Российская империя – это война. Без войны она жить не может. И один царь, який не воевал за всю историю от первых князей, это Александр III. Вот так не здарилося, что он ни с кем не воевал, но в Антанту вступить поспел. И уже его сыну, опошнему царю, Антанта досталась как спадщина батьки. Ну и, конечно, советский период. Советскую Россию було написати доволі тяжко. Ну, якраз цей період в основному писав Борщевський, але ми в першу чергу написали те, що многі на Заході ведають, що керував Крастичницьким переворотом не Ленін, а Троцький.
Ленин на этот час ховался там в Финляндии 10, а Троцкий был великим начальником, он был старшиня Петроградского совета депутатов, менавіта Троцкий здійснив эту революцию, и он выиграл практично громадянскую войну, бо Троцкий керовал всем червоным войском аж до 1925 года. Вот. Вельми важно, показали мы в этой книжке советскую культуру. И впервые написали, какой национальности были советские письменники, композиторы, физики, химики. То есть показали, что это не только русские, и основным не русские, это и бураты, и чукчи, и белорусы, и украинцы, и габеи, шмат. То есть мы впервые хотели показать, что Россия это империя шмат национальная. И в этой империи завжди было шмат народу, и они, конечно, что могли, то в эту историю вкладали. Написали и опошний советский период, довольно подробязно, от Ельцина до Путина. Дали шмат иллюстраций. Потом иллюстрации от старожитных до наших авторских, моих тут есть шмат иллюстраций. Ну и вокладка. Я, как автор этой вокладки, хочу показать, чему мы взяли эти иллюстрации. Вот это вот помник тысячелетия России. Это 1862 год, Новгород, і робив білоруський патріот, архітектор Мікешин, який навіть в 19 столітті всюди писав, що він білорус. Це унікально. І він тут дав всю нашу історію, тут всі наші князі і альгерати відуть підписаними. Бо він перший казав, що раз Велике князство литовське, русське, то русські це ми, а вони русскими стали значно пізніше. Після того, як перестали бути ординцями, бо вони були ординці. Жихари Орды, покуль эта Орда не распалась. Поворачиваем это. Тут у нас Федоров, основальник книгодруг, он же Федорович наш шляхтич. Тут відомий полоцький наш діяч Симеон Полоцький, який повернув Росію на захід, бо він був наставником і Петра І, його сестри Софії, і під його впливом Петр І поміняв орієнтацію Росії з сходу на захід. Советский период, конечно, Гагарин. Гагарин вырос в Жацку, теперь это город, это Смоленщина, до речи, моя родная земля, бо полова Смоленщины в Беларуси, полова осталась в России. До речи, Гагарин, як не дивно, ведав білоруську мову, навіть казав, що почитавший хлопчик і льотчик став космонавтом. Про это вот и вельми хотел приехать в Минск, но не доехал. Першая женщина-космонавт, этничная белоруска Терешкова, бацькі з Беларусі, народилась она в Ярославле, но она в своих воспоминах писала, что матери завжди спевала белорусские песни, и навіть сказала «Комсомольской правде», что фактично хоть мне русские записали, но я белоруска, бо ну як я могу быть не белоруска, коли батька и мать белорусы. Ну и, конечно, самый головный советский дипломат и один из лепших дипломатов света – это Громыко. І, до речі, дякуючи Громыки, ми зараз живемо в Незалежній Республіці Білорусь. Бо менавіта Громыко настояв, щоб Горбачов узначалив Совєтський Союз. Горбачов розпочав перебудову, в виніку перебудови ми з вами живемо в незалежній державі. Я, звісно, утрирую, но тим не менше, був другий претендент, Романов. І коли Романов став керувати Совєтським Союзом, невідомо чим це кончилось. Ось, но менавіта Громыко настояв на Горбачові. Тому ми їх і вшанували вот на вокладці нашої книги. Хочу сказати, що поскольку це видання доволі такое грунтовне, ми тим не менш після кожного розділу давали докладную библиографию. Откуль мы брали гэтые крыніцы. Есть спіс основных крыніц в конце книги и вельмі шмат після кожного параграфа. Коли человек зацікавився, читай тое, что мы читали, и роби властные выводы. Бо любая история – это авторское прочитание. И не бывает двух одноликовых историй, двух разных историков. Потому что история, наука объективно-субъективная. У каждого народа своя история, свои герои, свои мифы. Некоторые российские мифы мы старались развенчать, особливо миф про Александра Невского, ці, наприклад, про Сусаніна. Сусанін, справді, був не русский, а був мордвин, і ніяке болото нікого не водив, його просто бандити забили, а потім його свояки написали лист царю, що він поляков завез в болото. Цар не поверил, але мать царя поверила, ну і потім наш земляк со Смоленщини Глинка написав оперу «Жизнь за царя». І от таких
моменту у кожного народа ёсць шмат. Ну и, конечно, треба сказать, что зараз эта книга у нас мае вялікі попыт. Мы презентацию эту книгу зрабілі шмат у якіх гарадах Беларусі. Недавно были в Борисове, были в Барановичах, были в Гродно, из Новгородна поехали, нас запросили в Бобруйск, ну и вот сегодня мы приехали до вас. Так что, коли будут некие потом питания, я с задоволеннем откажу. А зараз передам слово господару Терешковичу, он расскажет про основные накірунки нашего университета и про две своих книжки. Когда, господа? Добрый день, шановне господарство. Я почну з університету. І перше питання, навошта мы ствараем этот университет. Ну, первая причина такая. Есть такая несправедливость в нашей краине, их увогуле шмат, и в нашей краине, во всем свете. Несправедливость такая, что еще каля 12-14% наших деток вучатся в белорусских школах. Але коли мы возьмем высшейшую адукацию, то колькость студентов, які навчаються на белорусской мове, там навіть десятой доли отсотка не будет. И вот эту несправедливость треба выправлять, как наши детки, які вчатся по-белоруску, могли атрымаць, ну, зразумела, не по всех специальностях, які есть, хотя бы по некоторых адукацию на белорусском. Другая проблема. Увогуле шмат хто кажа, навошта вы звязаліся з гэтай беларускай мовай, яе няма перспектыў, яна хутка загіне. Увогуле, вось англійская мова, кітайская, ну, напэўна, і хопіць чалавецтву, каб паразумецца паміж сабой. Але калі мы возьмем, напрыклад, Европу і зададзімся пытанне, і вялікія нацыі, малыя, а што у немцаў вышэйшая адукацыя не на нямецкай мове? Ці, напрыклад, у фіннов не на фінскай, у эстонцаў не на эстонскай. Ёсць народы зусім маленькія па колькасцю, напрыклад, ісландцы. Іх усяго 350 тысячаў чалавек. Гэта вось як насельніцтва Магілёва, нават меней. У іх 7 універсітэтаў. 2 з гэтых універсітэтаў маюць міжнародны рэйтинг вышэй, чым Маскоўскі дзяржаўны універсітэт. І выкладанне там вядзецца на ісландскай мове. Есть такие прыклад. Самый маленький германско-мовный народ фарэрцы, их усяго 56 тысяч человек. У них есть университет, у якім выкладанне ведется на фарэрскай мове. И когда мы оглядим всю Европу, то мы убачим, что есть только 4, или докладней 3,5 выключения з гэтага правила. Гэта, па-першае, маленькая краіна Мальта, у якой один універсітэт, які, дарэчы, працуе з сярэдзіны 16 стагоддзя, у якім усё выкладанне на ангельскай мове. Гэта Республика Кипр, грэцкая частка Кипра, где склалася ситуация такая, что у дзяржаўных універсітэтах выкладання на грэцкай мове, а у прыватных і болей на англійскай. Зноў жа такі Кіпр калісьці быў колонией Великобритании. Это Ирландия, з якой нас вельмі часто параўноўваюць, где практично все выкладанне ў вышэйшых навучальных установах на англійскай мове, и это наша краіна. Усё гэта наступствы колониальнага мінулага, і ад гэтага колониальнага мінулага трэба пазбаўляцца. Ну и некалькі словаў про мои книжки, зноў жа таки гэта будзе звязана з адукацыяй, з універсітэтам. Ну, по-першае, я звярну вашу увагу на книгу «Глобальные проблемы чалавецтва» и адразу скажу, что я вам катэгарычна не раю яе набываць, а калі вы яе набудзеце, катэгарычна не раю яе чытаць. Бо нічога добрага вы тут не прачытаеце. Шчыра кажучы, пасля напісання гэтай кніжкі я некалькі месяцаў быў хворы, літаральна, тому что вось чым глубей во ўсё гэта влезаеш, тым больш жудасным выяўляецца будучыня чалавецтва. Якія глобальныя праблемы стаяць перад чалавецтвам? Я б на першае месца поставил проблему сацыяльнай нероўнасці. Вы, напэўна, нават не уяўляеце себе, до якой ступені яна развілася у сучасным грамадстве. Но вось я уживаю такую метафору, она пришла мне до головы, что мы живем на планете жебраков. Потому что 71% населения планеты
мае ўсяго 3% сусветнага багацця. Яшчэ раз, 71% насельніцтва, 3% багацця. Меней за 1% насельніцтва планеты маюць палову. 2 мільярды чалавек на нашай планеце атрымоўваюць меней за $2 у дзень на ўсё жыццё. 2 мільярды чалавек. Да чаго ўсё гэта вядзе? Вядзе да таго, што вось гэтая бездань паміж беднымі і багатымі, яна павялічваецца не толькі ў краінах, якія развіваюцца, бо самая жудасная сітуацыя ў Індыі, Кітаі, Бразіліі і гэтак далей. Нават у самых развітых краінах свету, у США, у Германії, у Канадзе, яна таксама павялічваецца. І тое, што зараз у дэмакратычным заходнім свеце ўсё болей і болей папулісты правыя прыходзяць да ўлады, гэта вынік таго, што сярэдняя класа, збедневшая, яна незадаволеная сучасным эстаблішментам. А гісторыкі добра ведаюць, калі шмат правых заседаюць у парламентах, а ўпершыню з 30-х гадоў у нямецкім парламенце заседаюць адкрыта ультраправыя, ні да чога добрага гэта не прыводзіць. Гэта раней ці пазней прывядзе да вайны. І гэта толькі адна глобальная праблема чалавецтва. Возьмем другую праблему вычерпання прыродных ресурсаў і засмечвання асяроддзя. Я вас процитую Альберта Гора, які недавно выступал на Давоскім форуме. Вельмі красамоўна ён прадставіў гэтую сітуацыю аховы сусветнага акіяна. За апошнія 30 гадоў чалавецтва з'ела 90% буйных акіянічных рыб. Это означает, что гэтых видов больше ужо нема. Кожны год человечество здобывае сусветнага акіяну ежы столькі, колькі весіць усё насельніцтва Китая. И такую ж вагу смецця человечество кидае назад. И гэта не адзіная праблема. Што не зачепіць, паўсюль праблемы. Я калі писал раздел по недохопу питной воды. Первое, за что зачепился, это была цитата Папы Римского о 2017 году. И он сказал, что он вельмі незапакоены тем, что магчыма третья сусветная война пачнецца з-за борьбы, за змагання за питную воду. Мне падалося гэта перабольшую. Але калі высветлілася, што найбольшы дэфіцыт питной воды маюць найбольш населеныя краіны свету, Індыя і Кітай, становіцца ўсё зразумела. А сітуацыю Китая, казаць катастрафічная, гэта мала. Вось прыклад толькі такі. Сёння кітайцы будуюць водаправод у Пекін з узбярэжжа акіяну. На ўзбярэжжы акіяна будуць стаяць апраснителі і гнаць вось гэтую апраснённую марскую воду ў сталіцу, бо там воды катастрафічна не хапае. Палова питной воды у Китая немагчыма ўжываць чалавеку, яна атручаная. І з гэтай паловы атручанай яшчэ палова настолькі атручаная, што яе немагчыма ўжываць у прамысловасці ўвогуле. Вось гэта сітуацыя. І я бы мог бясконца вас сёння палохаць, вось, і зразумела ўзнікае пытанне, а што рабіць? Адзінае, што можна зрабіць, гэта даць людям добрую адукацыю. І не просто добрую адукацыю, тая адукацыя, якая будзе адпавядаць не толькі сённяшняму дню, а таму, што будзе заўтра. І таму, вось яшчэ некалькі слоў пра наш універсітэт, што мы плануем. Но самое галоўнае, што б не хацелася б зрабіць. Не хацелася б зрабіць, скажем так, маленькі БДУ з беларускай мовай. Трэба рабіць прынцыпова іншы універсітэт, які, безумоўна, будзе беларускім, але адкрытым усяму новаму, што ёсць у свеце. Таму першы наш прынцып. На любой спецыяльнасці будуць две замежныя мовы у абавязковым парадку. Другі прынцып. На кожнай спецыяльнасці, незалежна ад накірунку, будзе абавязковы модуль уводзены ў прадпрымальніцтве. Чаму? Гэта яшчэ адна праблема, пра якую я таксама пішу ў сваёй кніжцы. Будучае, ці скажем, сённяшняе пакаленне моладзі праз 10-20 гадоў сутыкнецца з тым, што большая частка людзей не будзе мець працы.
Усё тым, чым мы сёння захапляемся, развіццё штучнага інтэлекту, роботизацыі, аўтаматызацыі вядзе да таго, што значная колькасць людзей працы не будзе мець. Чым яны будуць займацца, ніхто не ведае. Сёння ніхто не можа на гэта адказаць. Было некалькі эксперыментаў, напрыклад, шведы вырашылі, што яны скароцяць працоўны тыдзень на 1 дзень. Зрабілі эксперымент у шпіталях, у Гетеборгу, усё было выдатна, але праз год яны казалі, на жаль, у нас грошаў на гэта няма. Вось літаральна сёння з'явілася інфармацыя пра 2-гадовы эксперымент у Фінляндіі, безумоўны прынцып безумоўнага доходу, сутнасць у тым, што кожны грамадзянін дзяржавы, незалежна ад таго, працуе ён, не працуе, мае права на пэўную частку нацыянальнага багацця. І вось фіны выбралі 2000 беспрацоўных, 2 гады ім платілі 650 евро у месяц. Ну, скажем так, для Фінляндіі гэта не самыя вялікія грошы, але выжыць можна. І вось зараз яны кажуць, што збольшага эксперымент таксама непаспяховы, далей яны яго працягваць не будуць. І вось тыя архітэктары, якія будуюць сёння нашу будучыню, Ілон Маск, Білл Гейтс, яны ўсе кажуць, ну, хутчэй за ўсё патрэбны безумоўны доход. Але як гэта будзе, ніхто да гэтага часу не ведае. І вось мы наўмысна уключаем гэты блок, уводзены ў прадпрымальніцтва. Чаму? З той мэтай, каб наш выпускнік пасля заканчэння не ішоў на рынок працы у пошуках, дзе ён знойдзе сваё месца. Каб ён быў здольны гэтае месца стварыць для сябе самастойна і для кагосьці яшчэ. Бо я ўпэўнены, што толькі такія людзі, якія будуць здольныя ствараць працоўныя месцы, яны выжывуць у будучыні. Яшчэ раз, пра ўсё пра гэта ў гэтай кніжкі я катэгарычна вам яе не раю. Гэтая кніжка больш такая, для чытання перад сном. Вось, яна завецца «Культурная география». Могла бы называться «Этнографией народов свету», «Этнологией», «Культурной антропологией». Вось, фактычна, гэта тыя лекцыі, якія я на працягу амаль што 25 гадоў чытаў у Беларускім дзяржаўным універсітэце, у Еўрапейскім гуманітарным, у тым ліку у Магілёўскім універсітэце 20 гадоў назад быў запрошаны, прачытаў таксама курс за 1 дзень. Вось, пра што гэтая кніга? Пра тое, што чалавецтва надзвычай разнастайнае, і пра ўсю гэтую разнастайнасць тут напісана. Пра разнастайнасць, вось, дарэчы, я дамогся, дзякуючы нашаму рэдактару, што тут ёсць фотаздымкі 25 антропалагічных відаў. Это практычна ўсе антропалагічныя віды, як выглядаюць людзі на планеце. Бо калі береш школьны падручнік па геаграфіі, беларускі, там напісана, што кітайцы адрозніваюцца ад еўрапейцаў, таму што іх жоўтая скура. Ну, здаецца, што папросту ніколі кітайцаў не бачылі. Вось тут прадстаўлена практычна ўсё чалавецтва. І знайсці штосьці падобнае вельмі і вельмі складана. Ёсць раздзел, які прысвечаны рэлігіі. Практычна ўсе формы рэлігіі на працягу гісторыі і ў геаграфічным аспекце яны таксама ёсць. Ёсць апісанне таго, якім чынам на працягу гісторыі чалавецтва людзі арганізоўвалі сваё сацыяльнае жыццё, палітычнае жыццё, эканамічнае жыццё і гэтак далей, і гэтак далей. Ну і бадай, што самы такі галоўны месседж. Гадоў 200 еўрапейцы заўсёды казалі, што вось ёсць людзі цывілізаваныя, гэта збольшага Европа, Злучаныя Штаты Амерыкі, паўночныя краіны, заходнія краіны, ёсць не зусім цывілізаваныя, і ёсць так званыя дзікуны, гэта народы, якія жывуць ці дзесьці там у джунглях, ці ў гарах, ці на ўскрайній поўначы эскімосы. І вось у гэтых людзей няма аніякіх іншых клопатаў, адзінае толькі забяспечыць сябе ежай. І з гэтай нагоды у іх няма культуры, у іх няма мастацтва, яны не развіваюцца, і гэтак далей, і гэтак далей. І вось гадоў 40 таму
антропологи поехали до этих людей, у тым ліку до австралийских аборигенов, яких европейцы вытеснули у тыя умовы пустыни австралийской, где больше никто выжить не может. И ходили с годинником и глядели, на что яны выдатковывают свой час и як яны живут. И высветлилось, что яны працуют 4 гадзіны ў дзень. И гэтых 4 гадзінаў цалкам дастаткова, каб забяспечыць сябе ежай. Поглядели, что яны едут, и высветлилось, что их диета значно лепшая, чем наша с вами. И она вельми добро сбалансованная. Там углеводы, протеины, и основа это мясо диких зверов. Там никаких антибиотиков, пенициллину, витаминов штучных, ничего нема. Это мед диких пчел, это орехи, это дикая садовина, городина и так далее. Все идеально, по калориях, выглядают яны просто супер. Их пораўноўваюць з сённяшнімі олимпийскими чемпионами, яны выглядают лепше. Бо физичная нагрузка каждый день, это не те 10 тысяч кроков, якія нам прапануюць, это значно больше, и она вельми разнастайная. И возникло іншае пытанне, 4 гадзіны на день, а что яны робяць у астатні час? И высветлілася, что яны выхоўваюць детей. Значно большей ступени, чем мы с вами, коли там после школы, после дзіцячага садка, что-то там рассказали, расповели, загадали, и на этом все. И они сустракаются со своими свояками, вельми часто, зусім не так, як мы. И высветлилось, что на самой справе яны все мастаки, все малюют, яны все спевают, яны все танчуць. Австралиец не может стать дорослым, покуль он не сдаст испыт на здольность скласти самостойно казку. Ему задают сюжет, и он эту казку складае. И пасля такое, як все это даведалася, возникло пытанне, а вот уся гэтая цивилизация, я на что дала человеку? Вот глядите, я навмысно взял гэтай фотоздыма, гэта столица краины Панама-Сити. Бачите, як контраст. Нават тут гэта выглядае яшчэ лепш. А у этих людей не было ни бедных, ни богатых, никто никому не зайздросцил, все один одному допомагали. И самое главное, не было политичной влады, абсолютно. Ни императоров, ни королев, ни проводыров, все было агульное. И не было той силы, якая примушає нас робити то, что мы не хотим, за наши властные гроши. Так на во что тая цивилизация? И она зрабила людей счастливыми, ці не. И отказ на это так само тут есть, что, на жаль, у тое счастливое детинство вернуться немагчыма. Чалавецтва шмат, дарэчы, люди вельмі добра памяталі про тыя часы. У грэкаў было уяўленне про залаты век, калі ніхто цяжка не працаваў, калі не было войнаў, калі ніхто нікім не кіраваў і гэтак далей. Але вернуцца туды, колькі не спрабавалі. У кітайцаў было паўстанне жоўтых павязак, другое стагоддзя нашай эры. Больш за палову насельніцтва падчас гэтага паўстання загінула. Советский Союз, гэта таксама марксійскі эксперимент, таксама у Маркса было уяўленне про першабытны камунізм. Што атрымалася? Нічога не атрымалася. Самая жудасная спроба – гэта спроба пабудаваць камунізм у Кампучии. Таксама некалькі лідараў вучыліся во Францыі, наслухаліся марксійскіх правадыроў, марксійскіх прафесараў, вырашылі зрабіць камуністычную краіну шляхам знішчэння ўсіх, хто был не селянином, знішчэння ўсіх, хто мог читать и писать. Что атрымалася? Нічога. Катастрофа. Вернуцца туды нельга. Але з пункту гледжання досвіда тых людзей, а люди у тым дзяцінстве жылі не 1000 гадоў, а десятки тысяч гадоў. Трэба інакш глядзець на нашу цивилизацию и на нашу будучыню. Вось про гэтыя две мои книжки. Дякую за увагу.